Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з адвакатам, спецыялістам у галіне міжнародна-прававога супрацоўніцтва па крымінальных справах, доктара сацыяльных навук і кіраўніка адвакацкага бюро Legal Status Алесем Михалевичем. Добрый дзень, Алесь. Добрый дзень. Не адзначыў яшчэ, што сябрам Каардынацыйнай рады. Дзякуй вялікі, што цяпер адзначылі, але вельмі прыемна. Ну, але калі пералічваць усе ваши кампетэнцыі, рэгаліі, ўсё астатняе, то можа заняць вельмі шмат часу. Але, Алесь, я так разумею, што вы тут фактычна лезь не з калёс да нас у эфір і не ўсё паспяваеце адсачыць, што там змяняецца у міжнародным там міграцыйным заканадаўстве і гэтак далей, але просто ваше такое веданне і заходзячы з ведання ввогуле заканадаўства, ці можна спадзявацца, што нейкае міграцыйнае заканадаўства будзе змяняцца на карысць беларусаў, што будзе лягчэй, прасцей, што можа нарэшце нешта так зменіцца з гэтым дублінскім пагадненнем, каб беларусам можна было прасцей таксама вырашаць гэтае пытанне легалізацыі. Скажу цытатай Лявона Вольскага: лепей не будзе, будзе толькі горш. І да гэтага трэба рыхтавацца. Асобныя краіны ў выглядзе Польшчы можа в нейкіх асобных пытаннях могуць індывідуальна паляпшаць сітуацыю, але мы мусім разумець глобальную тэндэнцыю ў Еўрасаюзе. Ідзе змаганне з прыездам вялікіх хваляў мігрантаў. Все нацыянальныя парламенты маюць вялікія папулістычныя антыэмігранцкія партыі. Агульна антыэмігранцкія настроі вельмі моцныя, і гэта мусіць нейкім чынам перакладацца на агульнаеўрапейскую палітыку. Таму з дублінскім пагадненнем у большасці пытанняў будзе горш. Напрыклад, тыя, хто будуць прыязджаць з адносна бяспечных краінаў, калі чалавек, напрыклад, прыедзе з Малдовы у там Польшу і папросіць статус бежанца, будуць хутчэй за ўсё магчымасці сказаць, што ці прасіў ты статус бежанца ў Малдове. Бо Малдова ёсць трэцяя адносна бяспечная краіна. Карацей, з аднаго боку развяз ідзе ў тое, каб прызнаваць іншыя адносна бяспечныя краіны, і так можна дагаварыцца, што, напрыклад, Турцыя з'яўляецца адносна бяспечнай краінай, бо для сірыйцаў, напрыклад, якія едуць у еўразвяз, Турцыя безумоўна з'яўляецца бяспечнай краінай. Карацей, паляпшэнняў нейкіх глобальных не будзе, гэта трэба разумець. Для беларусаў індывідуальна розныя краіны могуць ствараць нейкія прэферэнцыйныя спецыяльныя умовы, або просто па меншай меры лепш ведаць сітуацыю з пераследам унутры Беларусі, але глобальна нічога не палепшыцца. То бок, умоўна кажучы, там розныя чаканні, што вось зараз пачне дзейнічаць які-небудзь абноўлены пакт аб міграцыі, і нам тут будзе легалізацыйна-міграцыйнае шчасце. Все зроблена для того, каб было цяжэй патрапіць. То есть, каб былі большыя праблемы, каб было менш мігрантаў. Бо все выбаршчыкі, ці абсалютная большасць выбаршчыкаў унутры Еўрапейскага Саюза гавораць, што мігрантаў стала зашмат. Так? Таму замежнікаў зашмат, гэта дрэнна, давайте штосьці з гэтым вырашаць. І большасць краінаў таксама, і мы бачым гэта і ў Польшы, і ў Літве, гавораць, беларусы гэта не толькі добрыя людзі, якія працуюць, прыносяць грошы, там зарабляюць і так далей. Гэта таксама злачыннасць, а перш за ўсё гэта магчымасць таго, што Лукашенко закідвае сваю агентуру, або Пуцін закідвае сваю агентуру пад выглядам беларусаў. І гэтыя пытанні нацыянальнай бяспекі могуць станавіцца больш значнымі, чым пытанні дапамогі проста абстрактным беларусам. Ну так, да. І тут сыходзячы тады з пытанняў нацыянальнай бяспекі, можна колькі заўгодна прымаць там і казаць добрыя словы там Ціхановскай, Латушку, там дэлегацыі Каардынацыйнай рады, але калі дойдзе да справы, то будуць сыходзіць са сваіх інтарэсаў. Абсалютна. У чалавека была ваенная кафедра в універсітэце, ён звязаны з беларускай арміяй, адпаведна, ён падазроны, ён з'яўляецца пагрозай нацыянальнай бяспекі. Так? Чалавек служыў у пагранічных войсках ці любых іншых войсках, значыць, ён
ён звязаны з беларускай арміяй, ён як бы з'яўляецца пагрозай нацыянальнай бяспецы і так далей. Тут можна дадумаць любыя абсалютна рэчы, каб фактычна ўсе, ну або напрыклад у маім выпадку у цябе было, ну мяне это не мой выпадак, але шмат у каго з нас было размеркаванне в нейкія дзяржаўныя органы, у каго в прокуратуру, у каго там у міліцыю там і так далей. Так вот у людзей такое размеркаванне, чалавек адслужыў як бы пару гадоў, звольніўся, ну але ў яго праца ў беларускіх дзяржаўных органах, ён падазроны, значыць безумоўна можа ствараць пагрозу нацыянальнай бяспецы. Ну і тут можна просто дайсці до таго, што любы беларус мае кагосьці знаёмага, як калі ён мае знаёмага, значыць стварае пагрозу. Алесь, яшчэ одна сітуацыя, наколькі можна ўсё ж таки праз суд там адстаяць свае правы ў сітуацыі, калі цябе уносяць у, умоўна кажучы, візавы бан. Вот сітуацыя з Мартынавай, якую не прапусцілі з Украіны ў Польшчу. Мы не ведаем акалічнасцяў, але мы ведаем, што яна шмат разоў ездзіла па гэтай сваёй візе праз тэрыторыю Польшчы у Літву, там у Польшчу, там у іншыя краіны, раптам раз і бан на візавы на 10 гадоў, калі не памыляюся. У гэтай сітуацыі, вот як яна ўвогуле, гэтая сітуацыя вам як юрысту бачыцца і што можна зрабіць? Мне бачыцца, як адвакату, мне заўсёды хочацца, каб былі нармальныя, справядлівыя, незалежныя суды, якія працуюць хутка і эфектыўна. І уявім сабе сітуацыю спадарні Мартынавай. Ёсць, хутчэй за ўсё, з вялікай доляй верагоднасці, польскія спецслужбы ўнеслі чалавека ў забарону в'езда на тэрыторыю развяза тэрмінам на 5 гадоў. Калі як бы ці маюць права спецслужбы вносіць замежнікаў для забароны в'езда ў сваю краіну і ў шенгенскую зону всю, бо Польша з'яўляецца часткай шенгенскай зоны. Безумоўна, маюць. Ці мусяць спецслужбы мець такое права? Безумоўна, мусяць. Але як бы мусіць быць нармальны незалежны судовы разгляд гэтай справы, дзе суддзя нават у закрытым паседжанні, калі это таемная інфармацыя, яму і ёй гавораць, што гэты чалавек, якая аператыўная інфармацыя пра гэтага чалавека. Напрыклад, у яго там 5 чалавек в кантактах там, і от ён сустракаўся з тымі, хто пасля здзейсніў тэракт. Так? Ці гэта дастаткова для таго, каб внесці яго? Гэта мы зараз абсалютна безадносна ад спадарні Мартынавай. Так? І суддзя мусіць ацаніць, ці сапраўды існуюць гэтыя падставы для таго, каб чалавека не пускаць. Калі гэты чалавек просто знаёмы з кімсьці, ну, напрыклад, з афіцэраў украінскіх спецслужбаў, і нехта з гэтых афіцэраў украінскіх спецслужбаў пад прыкрыццём, натуральна нікому не адкрываючыся, прыязджаў, напрыклад, разам з ёй групе. Ці гэта дастаткова, каб не носіць гэтага чалавека ў забарону в'езда? Хіба што не. Так? Ну, але так, это павінен вырашаць незалежны суд. Толькі праблема ў тым, што апроч незалежнага суда, бо в Польше у меня якраз да судоў адносна няма прэтэнзій адносна ў іх незалежнасці, хаця безумоўна агульна гэта далёка не самая не краіна з найцудоўнейшай судовай сістэмай, але самі працэсуальныя тэрміны. Для таго, каб прайсці адміністрацыйны суд, базавую інстанцыю, ваеводску адміністрацыйны суд, як бы патрэбна, ну, мінімум год, а з вялікай доляй верагоднасці год з нечым. У гэты момант з вялікай доляй верагоднасці спадарня Мартынава застаецца з забаронай в'ездаў у еўразвяз. А калі гэты суддзя базавага суда, вот гэтага ваеводскага суда, скажа, а я не хачу гэта, ці мне там недастаткова, я недастаткова кампетэнтны разглядаць, там мне просто дастаткова, што мне спецслужбы напісалі паперку, што ў іх ёсць дастатковая інфармацыя, я просто ім веру, адбываецца наступны ўзровень. Верхоўны адміністрацыйны суд, дзе дадаткова тэрмін яшчэ мінімум 1,5-2 гады. Карацей, само абскарджанне ў выпадку, калі это абскарджанне ідзе не вельмі хутка, можа просто заняць 3 гады. Таму як бы такія рашэнні з аднаго боку спецслужбы маюць права мець, такое, яны павінны мець права забараняць камусьці з замежнікаў уязджаць, з іншага боку павінна быць незалежная судовая сістэма, якая за гэтым назірае. У Польшы гэта сістэма ёсць, працуе яна вельмі дрэнна, вельмі павольна, дрэнна в сэнсе павольна. І таксама у мяне заўсёды пытанне, наколькі суддзя можа просто взять, выклікаць супрацоўніка спецслужбаў і сказаць, давай выкладай нам все, што ў цябе ёсць, я б мушаў як суддзя гэта ацаніць. І тут пачынаецца пытанне, што суддзя павінен мець доступ да таемнай інфармацыі. Такіх суддзяў не вельмі шмат, далёка не все з іх маюць як бы доступ да таемнай інфармацыі. Дарэчы, суддзя Шмыт з ваеводскага адміністрацыйнага суда, які збег у Беларусь, ён такую доступ да таямніцы меў. Мала таго, ён судзіў па справах аб дзяржаўнай таямніцы. Так? І па выніках суддзя павінен вырашыць і
і просто прыняць рашэнне. І мы хочам, каб было там або так, або не, каб все было вельмі чорна-белае, а судовая сістэма яна для таго і створана, для таго, каб просто даведацца все адценні і паглядзець, ці на карысць грамадзяніна, ці на карысць дзяржавы. То бок, умоўна кажучы, нават калі зараз спадарня Мартынова распачне абскарджванне праз там суд і іншыя інстанцыі там неабходныя вот гэтай сітуацыі і свайго ўнясення у спіс там на забарону, то гэта як мінімум зойме там некалькі гадоў, то бок некалькі гадоў яна будзе невыязная з тэрыторыі Украіны, ну на тэрыторыю Шенгена. Ёсць яшчэ палітычны трэк. Заўсёды можна звязацца па палітычнай лініі з міністрам каардынатарам спецыяльных службаў, запытацца яго, і каб ён, мінуе вось гэту паралельна з судовай сцежкай, просто паглядзеў і сказаў: хлопцы, вы напартачылі, у вас няма на яе дастатковай інфармацыі, каб ёй забараняць. Так? Ну, але гэта пытанне, наколькі у офіса, наколькі у кабінета дастаткова рычагоў для таго, каб узняць адпаведных асобаў тут, у Польшчы, і каб гэтыя асобы зрабілі адпаведную праверку і сказалі. Мала таго, мы цудоўна разумеем, што з вялікай доляй верагоднасці гэтыя асобы таксама не будуць вельмі глыбока капаць, бо суддзя ўсё ж такі чым адрозніваецца, ён ўсё ж такі прафесійна глядзіць на гэтыя дакументы, і у яго ёсць час прыняць правільнае рашэнне. Пытанне да вас зараз як да сябра каардынацыйнай рады. Я тут пытаў, ужо бачыце каментары пад абмеркаваннем гэтай сітуацыі, якую патрапіла ў Мартынаву, бачыў такое: а заява каардынацыйнай рады з гэтай нагоды калі будзе? Як толькі збярэцца каардынацыйная рада, я думаю, што она збярэцца першае паседжанне ў бліжэйшыя дні, адразу будзе заява, бо папярэдняя каардынацыйная рада дэ-факта сканчвае сваю кадэнцыю, абраная ўжо новая, павінна адбыцца першае паседжанне. То бок, умоўна кажучы, зараз мы павінны чакаць, калі будзе нейкая заява, то ўжо ад новаабранай каардынацыйнай рады 4-го склікання, ну і там ініцыятарам мусіць выступіць фракцыя спіс Мартынавай. Не абавязкова, любая фракцыя можа выступіць ініцыятарам. Мала таго, старшыня каардынацыйнай рады Артём Брухан, які, я думаю, што застанецца і на наступную в новай каардынацыйнай радзе старшынём. Так, пашлі інсайды. Як бы ён можа зрабіць зараз заяву як старшыня каардынацыйнай рады. Гэта троху меншы ўзровень, чым ад імя ўсёй каардынацыйнай рады, але гэта таксама патрэбна. Спадар Алесь, калі ўжо закранулі гэтую тэму, давайте ўжо пашырым. А чаму у вас такое перакананне, што Артём Брухан застанецца спікерам і ў наступнай радзе? Таму што у нас унутры фракцыі ёсць адзінадушча, што Артём Брухан добра справіўся са сваёй задачай. Ён расце, ён моцны, ён прафесійны, ён класны, і як бы наша фракцыя з вялікай доляй верагоднасці будзе яго вылучаць. Ну а паколькі мы набралі сярод усіх фракцый найбольшы працэнт, менш паловы ад усёй каардынацыйнай рады, ну з вялікай доляй верагоднасці яго бяруць. Ну, фракцыя Латушкі і Руху за свабоду, вось менавіта яе прадстаўляе Алесь Михалевич, і вось яна будзе таксама, як і ўсе іншыя маюць права таксама вылучаць сваіх кандыдатаў на пасаду спікера. Алесь, давайте закранем іншыя тэмы. Вы у нас все ж таки спецыяліст датычна вось міжнародна-правового супрацоўніцтва па крымінальных справах. Это так вельмі так разумна, скажем так, написано. Насамрэч, я вам просто говорю, адмысловец по Інтэрполу ведае, як там што працуе ў гэтай сістэме. Ось днямі, ну как бы была такая прыемная навіна, што беларуску Карыну Зданевіч-Спыхальскую, якая, дарэчы, шмат гадоў жыве ў Польшчы, яшчэ до 20-го года таксама жыла ў Польшчы, 1 лютага затрымалі ў Італіі паводле ордера Інтэрпола. Яна 3 месяцы знаходзілася на тэрыторыі Італіі, там ей не давалі магчымасці выезду, потым адпусцілі да хаты у Польшчу з абавязальніцтвам вярнуцца на судовыя разгляды. І вось буквально днямі 11 чэрвеня апеляцыйны суд адмовіў Беларусі ў экстрадыцыі гэтай дзяўчыны. Яна ўжо как бы спакойна вярнулася у Польшу да хаты, да сваіх сваякоў. Як вы ацэньваеце всю гэтую сітуацыю, ну і ўвогуле, як дзейнічаюць вось гэтыя
чырвоны як ордер, да? Ордер, цыркуляр, по-рознаму пра яго кажуць. Ён дзейнічае так, што большасць краіны еўразвяза, большасць краінаў, практычна ўсе краіны свету в аўтаматычным рэжыме назіраюць, ці на чалавека ёсць гэты ордер ці не. Ёсць адна краіна, якая выдзяляецца, гэта Нямецчына. Яна правярае гэтыя ордеры і частку з іх толькі інтэгруе в сваю сістэму. Па беларусах яны практычна не інтэгруюць амаль нікога в сваю сістэму на арышт. Чаму? Таму што немцы яны вельмі разважлівыя і эканомныя. Навошта такога чалавека, як, напрыклад, Карына Зданевич, затрымліваць, трымаць у турме, за яе плаціць як бы за харчаванне, за пражыванне, там, за ўсё, за перавозку яе в суд. Это все каштуе вялікія грошы. Калі немцы все роўна дакладна ведаюць, што яны в Беларусь не экстрадуюць, ну то навошта чалавека затрымліваць. Таму адна краіна гэту базу в чыстым варыянце онлайн не падтрымлівае. Все астатнія краіны онлайн глядзяць на базу, і калі бачаць чалавека, які там у чырвоным цыркуляры, гэта адпаведна азначае, што яго трэба арыштаваць і распачаць крымінальны працэс, бо для таго, каб патрапіць у чырвоны цыркуляр Інтэрпола, чырвоны вот гэты цыркуляр, гэта азначае, што чалавек на арышт і на экстрадыцыю. Это абавязкова значыць, у яго ёсць так званы ордер на арышт. То есть у сваёй краіне, у савецкай традыцыі это называется постановление об избрании меры пресечения в виде содержания под стражей. То есть чалавека трэба сажаць. І адпаведна краіна бярэ на сябе абавязак экстрадаваць гэтага чалавека, то есть запытаць экстрадыцыю гэтага чалавека. І ёсць краіны, дзе адміністрацыйная сістэма можа сама прыняць рашэнне, мы не будзем перадаваць в суд такую справу. І пракуратура, напрыклад, Францыі гаворыць, не, мы яго не затрымліваем, то есть чалавека дэ-факта на мяжы затрымліваюць там на пару гадзін, і за гэтыя пару гадзін пракуратура гаворыць, адпускайце яго, у нас да яго пытанняў няма, і в суд мы не будзем перадаваць справу, таму што мы лічым, што яго нельга экстрадаваць. Але ёсць большасць іншых краінаў, якія гавораць, што няхай суды разбіраюцца. Вот няхай суддзя, вот мы што? Мы пракуратура, людзі маленькія, нас Беларусь папрасіла, мы пераказалі, так? Дарэчы, такой жа краіны з'яўляецца Польшча. У мяне заўсёды пытанне, чаму польская пракуратура заўсёды падтрымлівае экстрадыцыю, пры тым, што абсалютна зразумела часта, што гэта палітычная справа і так далей, там і артыкул палітычны. Ну, але яны лічаць, што чаму мы не падтрымаем, калі як бы суд все роўна адмовіць. І в Польше гэта адмова адбываецца на ўзроўні суда. Также гэта адмова адбываецца на ўзроўні суда ў Італіі. Гэта значыць, падбываюцца все адпаведныя танцы з бубнамі. Это значыць, чалавека затрымліваюць, пракуратура звяртаецца в Мін'юст звяртаецца па экстрадыцыйныя дакументы з Беларусі, дасылаюць гэтыя экстрадыцыйныя дакументы. І большасць гэтага часу чалавек або сядзіць у турме, або калі адразу разумеюць, што все роўна яго не экстрадуюць, ну вот выбіраюць такую меру стрымання, як спадарыня Карыне Зданович, якой сказалі, окей, ты не маеш права пакідаць тэрыторыю Італіі і пакідаць тэрыторыю, напрыклад, нават гэтага горада. Ты павінна, можа быць, на свабодзе, але ты павінна быць тут. І далей суды, якія працуюць, як мы ўжо з вами абмяркоўвалі, вельмі павольна, праз некаторы час, 3, 4, 5 месяцаў прымае рашэнне і адмаўляецца экстрадаваць чалавека. Так? І такімі краінамі, як Італія, з'яўляецца і Гішпанія, і ёсць свае адрозненні, бо в Італіі гэты экстрадыцыйны працэс будзе в суде на самым низавым узроўні. Вось цябе затрымалі дзе-небудзь в Калабрыі, там, в маленечкім мястэчку, вот в этом раёне будзе адбывацца экстрадыцыйны суд. Што для мяне смешна, таму што мясцовы суддзя апошні раз вывучаў міжнароднае права на 3-м курсе універсітэта ці на 4-м. Так? І он уже можа там працаваць в суде 20 гадоў, і ў яго это ввогуле першы экстрадыцыйны працэс в ягоным жыцці, ён пра яго ввогуле нічога не ведае, ну в сэнсе, ён просто чуў, што ёсць такая штука, як экстрадыцыя. Хаця бы ў Гішпаніі, напрыклад, будзе просто адзін спецыялізаваны суд у Мадрыдзе, дзе суддзі, якія працуюць з экстрадыцыямі пастаянна. Але все роўна, як бы, в Гішпаніі працэс будзе вот это звычайнае абранне меры стрымання. Гэта значыць, ці будзе сядзець чалавек у турме, і калі, напрыклад, чалавека Беларусь абвінавачвае в забойстве, што зробіць мясцовая суддзя ці мясцовы суддзя? Канешне, пакіне чалавека ў турме, так? У ізалятары на час разгляду. Калі гэта справа там з махлярствам, або гэта справа тым больш палітычная, ну то, канешне, з вялікай доляй верагоднасці чалавека на працяг вот этого суда адправяць на свабоду, дазволяць яму быць на свабодзе, але все роўна весь гэты працэс будзе адбывацца. І, ну, на мой погляд, гэта неправильно,
неправільна, тому што калі Еўразвяз у прынцыпе не давярае Беларусі, не давярае Расіі, лепш было б, каб яны проста напрамую сказалі, мы ў гэтыя краіны не экстрадуем. Але ніхто не хоча так сказаць, ці вельмі мала хто хоча так сказаць. Таму вот гэты пастаянна мы будзем чуць і пра суды ці ў гэтым месцы, ці ў гэтым месцы, але як я ўжо казаў, з вялікай долей верагоднасці все гэтыя суды будуць заканчвацца для людзей паспяхова. Это значыць, у Беларусь будзе адмова ў экстрадыцыі. Ну паспяхова, што ўжо как бы прыемна, але гэта зойме час і гэта будуць выдаткі не толькі для дзяржавы, але і для самого чалавека. Залежыць, калі чалавек гаворыць, у мяне няма дзе жыць у гэтым горадзе, пакіньце мяне в ізалятары, карміце мяне, я гатовы сядзець у ізалятары, выдаткаў у яго не будзе. Так? Ён можа абсалютна спакойна сядзець в ізалятары, харчавацца дзяржаўным харчаваннем. Гэта не у Італіі не супер мега ежа, але в Італіі агульна, як вы ведаеце, дастаткова смачна, таму як бы можна пражыць нават на турэмным харчаванні. Зусім не абавязкова наймаць адваката мясцовага ці звяртацца да нас, бо з вялікай долей верагоднасці, калі проста чалавек заяўляе, што ў яго яго чакаюць катаванні і бесчалавечае абыходжанне ў Беларусі ў турме, гэта аргумента, напрыклад, у Італіі будзе дастаткова, каб адмовіць у экстрадыцыі. Таму, калі чалавек не хоча плаціць грошы, ён можа прайсці гэты працэс дастаткова танна. Ну, але калі ён як бы хоча быць на свабодзе, а яму няма дзе жыць, ну, давядзецца здымаць ці гатэль, ці кватэру, то есть давядзецца укладацца у тое, каб проста, ну, каб сябе абараніць. Але па такіх справах, як я ўжо сказаў, можна выдаткі мінімізаваць. Так? Можна фактычна узняць грамадскую кампанію, каб пра цябе напісалі, і ў прынцыпе гэта дастаткова. І калі чалавек хоча там інтэгравацца, магчыма, не ведаю, ці в італійскай турме можна вывучыць італійскую мову за 3-6 месяцаў, так? Ну, але магчыма, што і можна. Залежыць ад таго, з кім будзеш сядзець. Ну, не выключаю, што на ўзроўні зразумення таго, што табе гавораць, прынамсі, можна неяк так как бы падвысіць ці займець нейкую пэўную такую скілы ў італьянскай мове. Але сітуацыя там можа быць пашырым дакладней. Вот зараз мы казалі пра шенгенскую зону. Але калі мы кажам вот сітуацыю, да прыкладу, с Арменіяй, сённяшняя навіна пра тое, што ў аэрапорце Еревана затрымалі беларускага актывіста Віктора Клімуса, які прыехаў у Арменію з Польшчы па працы. Мы уже не адзін раз размаўлялі, вот я і в эфіры у нас таксама былі там палітыкі, палітолагі з Арменіі, якія казалі, што мы і раней там вельмі лаяльна ставіліся да беларусаў праціўнікаў рэжыма, а пасля візіту в Арменію яшчэ і Ціхановскай больш пашырылася нават вот гэтая лаяльнасць. Але вот канкрэтны кейс, і чалавека затрымалі. Што далей, як вам бачыцца? Я думаю, што з чаго пачнем? З таго, што Арменія ўваходзіць у пагадненне па базе садружнасці незалежных дзяржаваў, базе дадзеных асобаў на арышт. Гэты чалавек быў затрыманы па базе СНД, не па базе Інтэрпола. Міждзяржаўнай. Гэтую базу вядзе Міністэрства ўнутраных спраў Расійскай Федэрацыі. То есть любы беларускі орган можа клікнуць на камп'ютары і чалавека ў гэту базу дадаць. Я не здзіўлюся або дакладна скажу, што з вялікай долей верагоднасці і вы, Зміцер, таксама ў гэтай базе ёсць. Так? Таму як бы калі б вы прыехалі в Арменію, што адбываецца? Яны бачаць ваш пашпарт, ідэнтыфікуюць, што вы там ёсць і вас затрымліваюць. Далей вас дастаўляюць, інфармуюць міжнародны аддзел пракуратуры. І в залежнасці ад таго, што гэты міжнародны аддзел пракуратуры для сябе вырашыць, ці вырашыць перадаваць в суд, ці вырашыць проста адпусціць на без судовага паседжання, без экстрадыцыйнага паседжання, ці вас затрымліваюць надаўжэй, ці не. З аднаго боку, гэты міжнародны аддзел пракуратуры, ён бачыць артыкул, ён бачыць, што это артыкул экстрэмістскі, палітычны, што па гэтым артыкуле все роўна вас не выдадуць. І была бы логіка ў тым, каб яны адразу сказалі: не, гэтага чалавека не затрымлівайце, адпускайце, все хорошо. Але уваходзіць чалавечы фактар, уваходзіць чыноўнічкі такія звычкі, назовем гэта так, калі ёсць жаданне перакласці это все на суд. Заўсёды можна перакласці гэта все на суд. Ці суд выдасць такога чалавека? Безумоўна, не.
в Армении в сённяшніх палітычных умовах, калі б там перамаглі іншыя партыі, была бы іншая гісторыя, але в сённяшніх умовах як бы з аднаго боку Арменія не хоча выходзіць з гэтага пагаднення, бо яна не хоча лішні раз добраахвотна першай гаварыць Расіі, што мы ад вас просто ад вас адыходзім і мы сыходзім з усіх пагадненняў. З іншага боку Арменія не збіраецца гэтыя пагадненні выконваць у тым, напрыклад, аб'ёме, каб выдаваць Лукашэнку палітычных асобаў. Ну і што можа гэтага хлопца чакаць? Можа чакаць затрыманне на некалькі сутак да суда. Можа в горшым выпадку, я думаю, што гэтага не будзе, можа чакаць затрыманне на 40 сутак і непасрэдна суд па экстрадыцыі, які ён можа сустрэць у ізалятары. Але з вялікай доляй верагоднасці мой прагноз, што на працягу 3 сутак мы яго пабачым на свабодзе. І зараз вяртаемся да тэмы, якую мы з вами ўжо абмяркоўвалі ў папярэдніх эфірах, але давайте асвежым на фоне вось гэтых сітуацый, якія мы з вами прагаварылі як в Італіі, так і ў Арменіі. Як пазбегнуць, ці магчыма пазбегнуць такіх сітуацый? Вось зараз у нас тут как бы ўжо пачынаецца ці пачаўся для некага сезон адпачынкаў. Людзі, ведаючы ўсё гэта, нават не плануюць свае падарожжы, умоўна кажучы, там з Польшы куды-нибудь там адпачыць, там у Егіпет, там ці ў Турцыю, ці там у Тайвань, у межах Еўрасаюза, шенгенскай зоны. Але як мы бачым па прыкладзе Італіі і вот дзяўчыны беларускі і в Італіі могуць бы напаткаць непрыемнасці. Ці можна гэтага пазбегнуць? Думаю, што мы пра гэта шмат разоў размаўлялі. Унутры шенгенскай зоны праблемы могуць быць толькі тады, калі ў вас Інтэрпол. Я не уяўляю сабе, каб па двухбаковым пагадненні Беларусь куды-небудзь звярталася індывідуальна, мінуючы каналы Інтэрпола, хаця это безумоўна магчыма. І калі вы в групе рызыкі, але група рызыкі, я б сказаў так, не в чыстым выглядзе все палітычныя, у каго там экстрэмісцкія артыкулы або падобныя, а перш за ўсё тыя, у каго хто ведае, што ў іх артыкулы звязаныя з эканомікай. То бок несплата падаткаў, узгадваем крымінальную справу Белапана, так? Або махлярства, все крымінальныя артыкулы звязаныя з агульнакрымінальнымі рэчамі. Напрыклад, вам замест чагосьці там звязаным з экстрэмізмам павесілі звычайнае хуліганства, кшталту вы там з міліцыянтам пабіліся і так далей. Гэтыя людзі сапраўды групе рызыкі, і калі у вас, вот вы ведаеце, што у вас можа быць падобны артыкул, тады проста я раю звяртацца да нас, напрыклад, у адвакацкае бюро. Але калі гэта ў чыстым выглядзе палітычныя артыкулы, з вялікай доляй верагоднасці сіта Інтэрпола гэтыя артыкулы не пройдуць. Бо Інтэрпол, там таксама працуюць людзі, якія разумеюць цудоўна, што ўсе абвінавачванні в экстрэмізме або фінансаванні тэрарызма і так далей, якія ідуць з Беларусі, гэта фейка, гэта палітычны пераслед. Калі мы кажам пра звяртанне да вас па некую там кансультацыю, то як это выглядае і што гэта дасць? То бок вы дапамагаеце праверыць па базах Інтэрпола, ёсць там чалавек ці няма, ці вот як вот далей гэта выглядае, якую у дадзенай сітуацыі дапамогу можа ваше агенцтва даць? Мы можам, апроч таго, што праверыць па базам Інтэрпола, мы можам зрабіць прэвентыўны запыт, запытацца, паведаміць у Інтэрпол, што чалавек сапраўды групе рызыкі, што ў яго грамадска-палітычная справа, але якую могуць пераследаваць, дзе чалавека могуць пераследаваць праз эканоміку. Я вяртаюся да несплаты падаткаў там інфармацыйным агенцтвам, так? І в чым абвінавачваўся Белапан, так? Калі падобная справа ёсць, мы паведамляем в камісію контроля файлаў, пішам адпаведны запыт, і калі Беларусь такога чалавека падае, нам адразу нас аб гэтым інфармуюць, аб тым, што чалавека падалі в базу, і з вялікай доляй верагоднасці практычна заўсёды гэтага чалавека ў базе блакуюць да далейшага разбіральніцтва. Або нават самі без далейшага разбіральніцтва з намі проста бяруць і выключаюць этого. Беларусі не дазваляюць падаць такога чалавека в Інтэрпол. Вось такі зварот да вас па вот такую вот дапамогу, ён дастаткова адзін раз і ён дзейнічае ўвесь час, ці яго трэба неяк абнаўляць там, умоўна кажучы, раз на паўгады, раз на год? У бліжэйшай гістарычнай перспектыве ён дзейнічае. Сістэма ўвогуле камісіі контроля файлаў у Інтэрполе дастаткова новая, то есть агульна гэта все дастатковае новае, гэта троху больш десяткі гадоў, таму як бы в бліжэйшай гістарычнай перспектыве, калі мы глядзім там 5-10 гадоў, спакойна гэта все працуе, таму это трэба зрабіць адзін раз.
яшчэ одну тэму хацеў закрануць з вами, мы таксама яе закраналі, але апошнія падзеі ну как бы далі нагоду яшчэ да іх звярнуцца. Але я зайду трошечку здалёк. Ну я кажу безумоўна пра кейс Аліны Харысавай, якую там как бы імкнуліся завербаваць спецслужбы, можа завербавалі, не завербавалі, але вот факт такі, што такія спробы былі, ён ёсць. І Аліна сёння у нас в эфіры тлумачыла, як яно ўсё выглядала і як яна дзейнічала і што ёй кіравала. Але я пачну з іншага трошечку. Ваша і чалавечае такое стаўленне і как бы як юрыста у тым ліку. Калі мы кажам, што ну ладно, с КДБ лукашэнкаўскім ніякая супраца для нас немагчымая, а с СБУ? Я думаю, я на гэта гляджу не зусім як чалавек, я на гэта гляджу як адвакат і як юрыст, як чалавек, які глядзіць, ці не парушае чалавек нейкі закон. Калі я з'яўляюся чалавекам, які жыве у нейкай краіне. Бярем для прыклада Чэхію. То есть я чэшскі адвакат, допустим, я жыву ў Чэхію. Калі я працую пагадзіўся супрацоўнічаць з чэшскімі спецслужбамі, ці будучы жыхаром Чэхіі і жывучы в Чэхіі, я раблю што-небудзь незаконнае. Не, я не раблю нічога незаконнага ў дачыненні да Чэхіі. Калі чалавек адначасова пагадзіўся супрацоўнічаць са спецслужбамі, напрыклад, Украіны, а жыве ў Польшчы, Чэхіі ці Нямецчыне. Ці ён ажыццяўляе сваю, назовем гэта так, прафесійную дзейнасць на тэрыторыі Польшчы, Чэхіі ці Нямецчыны. Ці ён парушае законы Польшчы, Чэхіі і Нямецчыны? Безумоўна, парушае. То бок, тут вельмі трэба глядзець адносна таго, каб не парушыць законы таго месца, якое для цябе з'яўляецца месцам твайго пражывання, месцам тваёй падаткавай рэзідэнцыі, месцам твайго фізічнага знаходжання. Тут это вельмі, на мой погляд, вельмі важна. Маё рэкамендацыя агульная, як бы трымацца, наколькі магчыма, ввогуле падалей ад любых спецыяльных службаў. Гэта тое, што я спрабую рабіць всё сваё жыццё. Пры гэтым, што як адвакат увесь час вяду справы па тых людзях, якія з'яўляюцца пагрозай для нацыянальнай бяспекі ці той, ці іншай краіны, і адпаведна пра тое, як працуюць спецслужбы, ведаю вельмі шмат. І з аднаго боку я лічу, што я разумею іх праблемы, я разумею, што спецслужбы павінны мець інфармацыю. Таму ў мяне, напрыклад, мой персанальны падыход да гэтага такі. Калі я даведаўся, што штосьці дрэннае хтосьці робіць на тэрыторыі Польшчы в дачыненні да нейкага чалавека, і гэты чалавек гатовы пра гэта паведаміць, мы паведамляем той спецслужбе, якая працуе, мясцовай спецслужбе на тэрыторыі гэтай краіны. Ну, напрыклад, польскай спецслужбе на тэрыторыі Польшчы ці украінскай спецслужбы на тэрыторыі Украіны ці чэхам на тэрыторыі Чэхіі. Это вельмі цяжка, скажам, патлумачыць, але як бы таким чынам просто можна дастаткова лёгка здзейсніць злачынства і у дачыненні да той краіны, якая табе дала, напрыклад, палітычны прытулак, бо гэтая краіна ўжо з'яўляецца той краінай, з якой у цябе ёсць сувязь. І калі ты, напрыклад, робіш штосьці для спецслужбы трэцяй краіны, гэта ўжо можа з'яўляцца пэўным парушэннем ці нават пэўным злачынствам. Ну, гэта было как бы с меркавання адваката, юрыста. Зараз вось адваката сябра каардынацыйнай рады. Вось вы сябра каардынацыйнай рады і ведаеце, што ваш калега, каляжанка па каардынацыйнай радзе как бы ну пагадзілася ці пагадзіўся супрацоўнічаць са спецслужбамі. Там я не ведаю, у Польшчы можа быць там с АБВ, а можа быць с СБУ, неважна, дзе ён жыве. Ну вот вроде бы, ну как бы ну, не ворагі гэтыя спецслужбы как бы беларусам, але ваше стаўленне да такого калегі-калежанкі? Ну, я заўсёды ставлюся з вялікай перасцярогай да ўсіх людзей, якія не з'яўляюцца асабіста незалежнымі. І я вельмі баюся, што такія людзі могуць страціць пэўны ўзровень сваёй асабістай незалежнасці. З іншага боку, ну, гэты калега ці каляжанка таксама абраны ці абраная, яна так адымаюць свае правы. Я заўсёды таксама раю пра все спробы вярбоўкі паведамляць
у праваабарончы цэнтр вясна, перш за ўсё вярбоўкі беларускай, але як бы ну да мяне таксама паступала нямецкамоўная прапанова супрацоўнічаць з адной нямецкай арганізацыяй на умовах ананімнасці. Так, я таксама пра гэта адразу паведаміў праваабарончы цэнтр вясна, менавіта таму, што мне здаецца, што вельмі часта падобныя спосабы вярбоўкі могуць быць проста прыкрыццём беларускіх спецслужбаў або расійскіх спецслужбаў, я не ведаю, але як бы чым больш пра гэта будзе публічна гаварыцца, на мой погляд, тым больш людзей мы засцеражэм ад таго, каб яны не зрабілі чаго-небудзь дрэннага. Вось нам паведамляюць, што Віктор Клімус у сваіх соцсетках напісаў: жывы, здаровы, на волі, дзякую усім, хто хваляваўся і падтрымліваў. Пытанне ад панначкі: як рыхтуюцца юрысты для будучых судоў у вольнай Беларусі па аднаўленні правоў рэпрэсаваных? Добрае пытанне. Я не з'яўляюся прадстаўніком нейкай грамадскай арганізацыі ці юрыдычнай там нейкай спецыяльнай супольнасці. Я проста фізічны чалавек, фізічная асоба, адвакат. І як бы я для сябе спрабую скажем вучыцца і вывучаць лепшыя практыкі transitional justice, трансфармацыйнай юстыцыі, як гэта робіцца ў замежных краінах. Для мяне гэта дастаткова новая сфера, я гэтым ніколі не, ну як і все мы ніколі раней гэтым не займаліся. Думаю, што трэба гэту працу проста развіваць, і цяпер яна знаходзіцца на, ну скажем, на сваім пачатку. Але ведаю, што, напрыклад, НАУ, нацыянальнае антыкрызіснае ўпраўленне, і людзі там як пра гэта і думаюць, і абмяркоўваюць, і разважаюць. І спадзяюся, што будзе дастатковая колькасць беларускіх юрыстаў, якія здолеюць вярнуцца і новую сістэму юстыцыі ў Беларусі рабіць і аднаўляць справядлівасць. Юстыцыя гэта, дарэчы, і значыць у нейкім сэнсе справядлівасць, так? Таму як бы пра аднаўленне справядлівасці ў Беларусі, ну это безумоўна тое, пра што мы павінны думаць і да чаго рыхтавацца. Вожык Патрыёт вяртае да нас да тэмы Інтэрпола. Чаму дагэтуль Інтэрпол супрацоўнічае са структурамі рэжыму? Што іх цікавіць у такой супрацы? Інтэрпол – гэта структура, якая аб'ядноўвае паліцыі розных дзяржаваў. Любая паліцэйская структура, яна добра ставіцца і спакойна ставіцца да паліцэйскіх дзяржаваў. І Беларусь в нейкім сэнсе з'яўляецца паліцэйскай дзяржавай. Калі калегі беларусаў за мяжой чуюць пра то, як у Беларусі адбываецца змаганне з злачыннасцю, а мы разумеем, што в тое беззаконне, якое тварыцца ў адносінах да нас, яно в нейкім сэнсе можа дапамагаць барацьбе са рэальнай злачыннасцю, таму што даказваць нічога не патрэбна. Ты прывозіш чалавека, гаворыш, ён злачынца, пасадзіце яго на 15 гадоў, і суд сажае яго на 15 гадоў. І уявіце, што паліцыі розных замежных краінаў гадамі збіраюць інфармацыю, збіраюць доказы, каб пасадзіць сур'ёзных злачынцаў. І вельмі часта у іх гэта не атрымліваецца. Таму да такіх краінаў, як Беларусь і Расія, у паліцэйскіх іншых краінаў ёсць у пэўным сэнсе зайздрасць, так? Кшталту, а як ім добра там працуецца, так? Таму плюс да гэтага мы мусім памятаць, што Інтэрпол – гэта міжнародная арганізацыя, в якую ўваходзяць краіны, і такая краіна, як Расія, з'яўляецца адным з асноўных донараў, тых, хто плаціць вялікі кавалак як бы в агульны бюджэт Інтэрпола. Беларусь плаціць мала, але Беларусь дэ-факта з'яўляецца сатэлітам Расіі. Калі мы прызнаем Расію, я маю на ўвазе, яны прызнаюць Расію. Бо праблема ж не выгнаць Беларусь, праблема выгнаць Расію. Мы-то разумеем, што Беларусь – гэта проста сатэліт, які і як бы я заўсёды казаў, што для таго, што павінна здарыцца, у меня запытваліся, каб Расію выключылі з Інтэрпола. Я сказаў, што ну калі Расія ударыць ядзернай зброяй па Европе, так, Расію з Інтэрпола выключыць. Так? Гэта павінна адбыцца штосьці настолькі жудаснае, каб страцілі давер да Расіі ва ўсіх сэнсах. Так? І пасля вайны 22-го года, безумоўна, актыўнай агрэсіі, актыўнай часткі агрэсіі паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне, давер да Расіі страчаны, тут, скажам так, пахіснуўся, але як бы паліцыі іншых краінаў гавораць, ну, яны ж таксама паміж іншым і з наркатрафікам змагаюцца, яны ж паміж іншым і злачынцаў сажаюць, таму мы не павінны іх выключаць. Канцэпцыя ілюстрацыі яшчэ абмяркоўваецца, ці ўжо сярод дэмсілаў ёсць агульная згода? Ізноўку ўжо пытаецца Вожык Патрыёт. Некампетэнтны пра гэта казаць, бо я у каардынацыйнай радзе
з'яўляюся кіраўніком камісіі по этыцы, то есть я сачу за тым, каб все адпрацавала в адпаведнасці з этычнымі стандартамі. Як бы я не ўпэўнены, што змагу кампетэнтна адказаць на гэта пытанне. Пра люстрацыю, што абмяркоўваецца ў дэмакратычных сілах, думаю, што агульна ёсць згода, што змены павінны адбывацца вельмі сур'ёзныя. Што, напрыклад, я думаю, што нават у беларускага народа агульна ёсць разуменне, што беларускія суды не працуюць, і ад таго, што звольняць практычна ўсіх суддзяў, істотна правасуддзе не парушыцца і горш не стане. Алесь, ну і на завяршэнне яшчэ вяртаюся да тэмы вось гэтых спробаў КДБ выйсці там на прадстаўнікоў нават не дэмсілаў, а нават просто дыаспары там і часам не актывістаў, а просто звычайных людзей. І апошняя інфармацыя была про тое, што не просто пішуць, а пішуць ці то прадстаўляючыся СБУ і па-украінску, ці нават звяртаюцца па-беларуску, ці пішуць вот як у вашым выпадку некія невядомыя службы па-нямецку і гэтак далей. Што гэта? Для чаго? Што здарылася? Вы тут у нас як спец па КДБ. Я думаю, што проста шмат людзей, якія працуюць па распрацоўцы гэтых беглых ці там замежных, і як бы ім трэба і збіраць інфармацыю, і вербаваць людзей, і знаходзіць там адпаведных людзей для таго, каб яны ажыццяўлялі нейкую працу. І мне здаецца, што в чыстым выглядзе пад КДБ людзі перасталі вербавацца. В сэнсе, што нават магчымасць пасадзіць сваякоў, ці там стандартная сітуацыя прыйсці да сваякоў падчас вобшуку папрасіць пазваніць там сыну, брату, свату, там таго, да каго сваяка прыйшлі, і паразмаўляць проста націснуўшы, што вот мы зараз у цябе, у тваёй мамы, мы там будзем размаўляць, а ці не мог бы ты гэта. Ну, я так разумею, што большасць адмаўляецца, абсалютная большасць адмаўляецца, ну і пачалі шукаць, зразумелі, што пад ідэйную супрацу, ну, бо ідэйных тых, хто працуе ідэйна для КДБ, я думаю, што іх або няма, або вельмі мала. Ну, то есть это трэба верыць, што беларускае КДБ робіць штосьці добрае, і што Лукашенко робіць штосьці добрае і так далее. Я думаю, што такіх людзей вельмі мала як у эміграцыі, так і вельмі мала ўнутры Беларусі. Ну, вось адсюль і пачалося на том, што а ты ж падтрымліваеш Украіну, ты ж за Украіну, вот дапамажы, а пад гэту лавачку можна цябе папрасіць прыйсці на нейкае мерапрыемства, што-небудзь зняць, перадаць нейкую інфармацыю і так далей. І просто парада на завяршэнне, таму што часам, ну і вось ад Аліны той же самае мы это чулі, я чуў ад іншых людзей, а я ж таксама такі разумны, а я ж разумею, што гэта гэбіст, как бы ён не прыкрываўся, а я вот зараз таксама яго патролю, а зараз я з ім пагуляю і пакажу, якія разумныя, а якія яны там вот нягеглыя. Ці варта ўступаць у такую гульню? Я думаю, што калі вы не паведамілі ў праваабарончы цэнтр «Вясна» або журналістам, або ў сваім блогу, то есть калі вы не вынеслі гэта ў публічнасць, вы вельмі рызыкуеце быць на баку зла. Калі вы хочаце дакладна ведаць, што вы на баку добра, давайце гэта праваабарончаму цэнтру «Вясна», прыносьце гэта журналістам, прыносьце гэта в адкрыты паблік в свой Facebook, так? В сваі соцсеткі. Калі вы пра гэта не сказалі, вы рызыкуеце, што вы ўжо на баку зла. І таму толькі публічнасць гэта тое, што іх знішчае, толькі публічнасць это тое, што робіць іх слабымі, так? Всё астатняе, а я як бы з імі пайграўся, але нікому пра гэта не сказаў, бо я такі змагар, гэта серыі я ў кішэні паказаў фігу. Так, вот паказваць фігу ў кішэні, як бы гэта ад гэтага нічога не змяняецца, і ну я вяртаюся да вельмі простай тэзіса, што калі хочаце з гэтага всяго выйсці правільна, ідзіце в паблік. І як бы не шукайце апраўдання. Ой, там моя мама, ёй могуць там неяк нашкодзіць. Ой, там у мяне сваякі засталіся. Ой, у мяне кватэра. Гэта тое, на што КДБ і цісне. Так? Адзін раз вылілі гэта ўсё в паблік, ад вас адсталі. Всё, да вас больш не будуць падыходзіць доўга-доўга. Ну так, тому что нават калі ты разумееш, нават калі ты паставіў за мэту пагуляцца, патроліць і паказаць, якія яны нягеглы, але нікому пра гэта не сказаў, што потым зробяць з гэтымі тваімі скрынамі, як іх пададуць,
мы уже бачым на прыкладзе той же самы вот. Але самае галоўнае, вы не зрабілі нічога для таго, каб вось гэты страх, а трэба ж прызнаць, што страх-то тут ёсць. Вельмі шмат хто баіцца прыйсці ў Варшаве на акцыі, адкрыта са сваім тварам, там як бы таму гэты страх просто на гэты страх яны працуюць. І калі вы пра гэта не паведамілі, вы частка гэтага вялікага страху. Дзякуй вялікі. Вось добрыя парады ад адваката юрыста Алеся Михалевича. Дарэчы, каму ўсё ж таки неабходна штосьці удакладніць, даведацца ці спраўдзіць датычна Інтэрпола і свайго знаходжання там у гэтых чырвоных параграфах, спісках, цыркулярах, трэба запісаць, а то забываюся пастаянна, як фармулюецца. Звяртайцеся да Алеся, да яго адваката, у яго адвакацкае бюро Легал Статус. Дзякуй усім яшчэ раз, да сустрэчы, жыве Беларусь.